Прывітанне ўсім ад Добраранка! Самай лепшай раніцы вам жадаюць Кася, Лесік і Ваня. Так, павіталіся, і я пабегла. Ты куды? Напэўна, па ранішніх справах. Наша Кася зусім не выхаваная. А чаму ты так лічыш? Таму што замест таго, каб праграму весці, яна пабегла некуды. А калі ў яе важныя справы? Ваня, сам адкажы, што можа быць важнейшым за Добраранак? І праўда, нічога за Добраранак важнейшым не можа быць. І Кася нам больш не сяброўка. Мы з нявыхаванымі дзяўчынкамі не сябруем. Лесік, можа, ўсё ж такі спытаемся, чаму яна ад нас збегла? Можаш пытацца, а я не буду. А вось і я вярнулася. Што гэта яшчэ за нумар? Ты чаго маўчыш, Лесік? Ты ад лепшай сяброўкі адварочваешся? Ваня, скажы ёй. Што сказаць? Чаму ты сам мне не скажаш? Ды што у вас тут адбываецца? Лесік пакрыўдзіўся. Гэта ён любіць. А на каго? На цябе. На мяне? І Ваня таксама. І Ваня? Ой, Ваня, скажы, што ты пажартаваў. Ніколечкі ён не пажартаваў. Усё вельмі сур'ёзна. Няхай Ваня сам адкажа, ці пакрыўдзіўся ён на мяне, ці не. Я пакрыўдзіўся, толькі трошачкі. А я не трошачкі, а вельмі нават многа. Цяпер расказвайце, у чым справа? Сама не ведаеш? Калі мы павіталіся з гледачамі, ты кінула ўсё і пабегла некуды. І нават нічога нам не сказала. Выхаваныя дзяўчынкі так не робяць. А як робяць выхаваныя дзяўчынкі? Спачатку просяць прабачэння, потым тлумачаць прычыну, чаму ім выйсці трэба. Дык вось вы чаму са мной вырашылі не сябраваць. А калі я папрашу прабачэння і адкрыю сакрэт, за чаго я так хутка з пакоя пабегла, зноў станеце маімі сябрамі? Станем. Хлопчыкі, прабачце, калі ласка. Я самая выхаваная дзяўчынка-зайчанятка ў свеце. А пабегла я сустракаць паштальёна. Цудоўна. А чаму нам не сказала? Хацела сюрпрыз зрабіць. Сюрпрыз? Рабі, як мага хутчэй. Хітренькія якія. Спачатку давайце мультфільм паглядзім, а пасля раскажу, што мне паштальён прынёс. Чаго вы так на мяне глядзіце? Ты ж нам сакрэт абяцала. Што паштальён табе прынёс? Думаеце, я вам так проста ўсё і расказала? І праўда, так проста ты ніколі нам нічога не гаворыш. Таму прыйдзецца вам крыху паадгадваць мае загадкі-рэбусы. Сябры, і вы адгадваеце разам з намі? Так, слухайце, яго жарты як магніт, а гумар забаўны і лоўкі. Усіх рассмяшыць ён гатовы да слёз. Гэта? Ваня, у тебе ёсць варыянты? Адзін варыянт ёсць. Кася, адказ правільны? Малайчына, Ваня. Клоун? Ты вырашыла стаць клоунам? Не, клоунам я не хачу быць. Адгадайце яшчэ загадку. Можа, яна дапаможа разгадаць мой сакрэт. Кася, ты нас усё больш і больш заблытваеш. Але так цікавей. Слухаем чарговую загадку ад Касі. Яны не птушкі, а лятаюць. Апладысментамі іх сустракаюць. Апладысментамі артыстаў сустракаюць. Але артысты не лятаюць. Адгадвайце, адгадвайце. Ой, Лесік, я разумею, што за артысты лятаюць. І пры чым тут клоун? Тлумач хутчэй. Кася загадала нам загадку пра паветраных гімнастаў. Здаецца, і я пачынаю адкрываць яе сакрэт. Разважайце, разважайце, а я слухаць буду, як вы тайны адкрываеце. Паветраных гімнастаў і клоуна можна ўбачыць дзе? У цырку.
І Касін секрет менавіта звязаны з циркам. Молодцы! Только вы не увесь мой секрет раскрыли. Думайте яшчэ. Усё з паштальёну пачалося. Паштальон і цирк. Які тут може бути ребус? Може, возьмете допомогу глядачам? Берем. Сябри, які у вас варіанти? Ну, Білети? У цирк? Паштальён прынёс білети у цирк? Кася, гэта правильно? та-дам! Глядачі добраранка лепшыя з лепшых, а яшчэ самыя дапытлівыя і здагадлівыя. Паштальён сапраўды прынёс запрашальныя білеты у цирк. І дзе яны? А колькі іх? Мы ідзем разам? Стоп! Хлопчыкі, вельмі шмат пытанняў. Цярплівасць і толькі цярплівасць. Паглядзіце мультфільм, а пасля пра ўсё даведаецеся. У мяне 3 білеты ў цирк. Толькі вы, хлопчыкі, пойдзеце са мной, калі адкажаце на некаторыя пытанні пра цирк. Ну, Кася, не можеш ты без нейкага подвоха абысціся. Не могу, тому я и Кася. И слухайте мое першее пытанне. Як з'явілася слово цирк? Ваня, ведаеш адказ? Будем разважаць лагічна. Арэна ў цырку заўсёды круглая. А на лацінскай мове цыркулус – круг. Циркулус. Вельмі падобна на слово цирк, правильно? З гэтым заданнем вы справіліся. Ура! Мы ідзем разам у цирк? Не радуйцеся раней часу. У мяне яшчэ одно пытанне для вас. Хто былі першымі артыстамі ў цирку? І гэта мой адказ. Коннікі былі першымі артыстамі ў цирку. Ой, малайчына, Лесик, правильно. І я іду з тобою ў цирк. Ну, пачакай. Калі ты так лёгка адказаў на гэта пытанне, дай адказ і на другое. Гэта несумленна. А давай мне запрашальны білет. Лісик, я дапамагу табе. Кася, задавай пытанне. Добра. Так, адкажыце, хто са звяроў ніяк не паддаецца дрэсіроўцы? Мой адказ такі. Гэта воўк. Ваня, ты геній. І мы з Ванем адпраўляемся ў цирк. Ну, добра, пойдзем разам. Толькі у мяне яшчэ одно пытанне. З чым нельга прыходзіць у цирк? З чыпсамі, З марожаным? з нявывучанымі урокамі. З дзіркай у штанах? Ой, усё не тое. Правільны адказ з дрэнным настроем. І ўвогуле, з дрэнным настроем лепш зусім нікуды не хадзіць. Сябры, зараз мы адправімся на заняткі, а вы паабяцаеце, што сёння у вас будзе самы добры настрой. І калі ласка, памятайце, што заўтра зранку мы зноў сустрэнемся У нашым добраранку!